Усім прывітанне, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы по-ранейшаму абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі са студыі Еўрарадыё. Ведаеце, я ад пачатку, калі пісаў анонс да гэтага нашага эфіра, напісаў проста: музыкант, заснавальнік і кіраўнік дома творцаў у Варшаве. Але потым падумаў, што нагода для нашай сустрэчы з аднаго боку сур'ёзная, па-другое, вельмі адказны момант для таго ж самага дома творцаў, і вырашыў, з аднаго боку, можа быць, пахуліганіць, а з другого боку паказаць, што не выпадковы чалавек да нас зараз зайшоў в эфір у студыю і перапісаў усё, што магчыма, умоўна кажучы, як тут фактычна зараз як на з'ездзе ЦК КПСС, можна гэта агучыць. Таму просто дзеля цікавасці, глядзіце, хто да нас завітаў: спявак, музыкант, мульціінструменталіст, этнограф, выкладчык, арт-менеджер, заснавальнік культурнага руху «Спеўных сход», заснавальнік і кіраўнік установы развіцця традыцыйнай беларускай культуры «Этнатрадыцыя», заснавальнік варшаўскага вольнага аркестра, сольны выканаўца і удзельнік гуртоў Фрат Рэс, так? Фрат Рэс, Вурай, Файлстоун, Five Story Ensemble. Five Story Ensemble, Трыніці, ой, боже мой. Карацей кажучы, яшчэ там гурт Польшчы, гурт ЗША, і на заканчэнне заснавальнік дома творцаў Сяржук Доўгушаў. Прывітанне, Сяржук. Добрый дзень. Чаму ты не трэба візітоўку такую, дзе пералічыць усё гэта, правда, візітоўка такого памеру атрымаецца. Ввогуле, дом творцаў. Вось менавіта сітуацыя з домом творцаў і вымусіла нас сустрэцца, хаця я заўсёды раду з табой сустракацца, мы пастаянна сустракаемся на розных культурніцкіх імпрэзах, і не толькі культурніцкіх, якія ладзяцца як мінімум у Варшаве і за яе межамі. Але дом творцаў, давай пару словаў. Што гэта за праект? Што гэта за ініцыятыва? Калі яна нарадзілася і якую мэту ты пераследаваў, калі ствараў гэты дом творцаў? Казаў так, в розных інтэрв'ю кажу, што, па-першае, ініцыятыва, якая пачала існаваць у Варшаве, і гэта реально фізічна дом, у якім жывуць, працуюць творцы. У 2021 годзе мы адчынілі дзверы гэтага дому і пачалі праводзіць рэзідэнцыі, падтрымліваць творцаў розных накірункаў і рэабілітаваць, дапамагаць і ствараць новую культуру. Таму я кажу, 3 асноўных накірункі: гэта падтрымка захавання культуры, просто раскідана наша беларуская культура, каму яна патрэбна, так, мы спрабуем нейкім чынам захаваць, дапамагчы творцам. Другое, гэта рэабілітацыя творцаў, што нам вельмі патрэбна зараз, гэта рэабілітаваць тым, каму зараз патрэбна дапамога. Прыехалі творцы, першы дзень у эміграцыі, напрыклад, камусьці трэба выехаць, каб сапраўды напісаць нейкую добрую карціну, прыдумаць музычны твор. І гэта рэабілітацыя. І трэці накірунак — гэта стварэнне новай культуры. Беларускай новай культуры, якая павінна быць, якая павінна жыць, якая ўсё ж такі вернецца потым у Беларусь і стане такім добрым падворкам для нас, як для нацыі. Давай ўсё ж такі удакладнім, што уся гэтая сітуацыя не з-за таго, што беларуская культура, яна нікому не цікавая, нікому не патрэбная, і таму вырашылі зрабіць такое нейкае, я не ведаю, гета ці яшчэ што-небудзь, дзе штучна падтрымліваць і вырошчваць. Не. Справа ў рэпрэсіях, якія каторы год ужо пануюць у Беларусі, і творцам нічога не застаецца, як альбо эміграваць, альбо тыя, хто застаецца ў Беларусі, але не могуць працаваць у тых умовах і вымушаны з'язджаць. Гэта асноўная прычына таго, што узяўся за гэтую ініцыятыву. Так, сапраўды, накірунак такі наш не вельмі просты. Мы ўзяліся менавіта накірунак падтрымкі рэпрэсаваных творцаў. І гэта іх рэабілітацыя. Нам важна, каб творцы працягнулі сваю дзейнасць. І пытанне для ўсіх, так, патрэбна нам культура, ці хай все творцы ідуць працаваць на грузчыка, яшчэ на кагось, таму што мы бачым, што настолькі таленавітыя людзі, які вымушаны все забываць пра сваю прафесію,
думаць, як там пракарміць сябе, сям'ю, і мы можам згубіць цэлы пласт ось гэтых творцаў, гэтай мастакі, гэтай музыкі, гэтай тэатралы, акторы, хто заўгодна. Ну, я магу пра сябе казаць, што я сам апынуўся, і быў такі час, што вымушана трэба было працаваць на розных працах. Будучы в ЗША, я быў і грузчыкам, і таксістам, і сам разумею, што гэта такое. Так ты працуеш, і табе ўжо не хочацца ніякай музыкі, ні спеваў. І так праходзіць год. І праходзіць час, і чалавек выгарае. Яму не патрэбна ўжо, ну, всё. І мы тым самым можам згубіць реально чалавек, які, напрыклад, прысвяціў сябе мастацтву, он там адвучыўся, яму трэба было адвучыцца не один год, там 10 і 20, і, мабыць, цэлае жыццё, каб стаць таленавітым мастаком. І тут адбываецца такое, што ён нікаму не патрэбна, ні ў краіне, ні агулам, навошта гэта мастацтва. Все, ён ідзе, мы губляем такога, ну, просто такі скарб. І я лічу, асабліва пасля 20-го году, вельмі шмат таленавітых вымушана з'ехалі, тых, хто хаваецца, хто не можа працаваць, хто не можа выстаўляцца, хто не можа пісаць музыку. І, ну, наша ініцыятыва — это такая магчымасць, якая можа нас, мы яшчэ не такія вялікія, магутныя, хацелася, каб больш такога было, але мы можам уже штосьці даць, штосьці дапамагчы, каб чалавек мог папрацаваць, мог штосьці стварыць. Усё ж такі, я так разумею, ёсць некалькі, ну, опцый, назовём гэта так. Гэта калі чалавек вось сапраўды вось толькі з'ехаў з краіны, ён не ведае, куды падацца, і ён можа прыйсці ў дом творцаў, і на пэўны час, там, безумоўна, там, што не цябе не засяляюць, там жыві колькі хочаш, на пэўны час ты можаш там і пажыць, пакуль там не вырашыш нейкія пытанні, і патварыць. І другі варыянт — это калі чыста вось такія творчыя нейкія, як правильно, арганізаваныя творчыя рэзідэнцыі. Да, вот так это працуе, да? Так, і мы менавіта працуем толькі з творцамі. Наш дом для творцаў, да нас можна завяртацца, нам можна пісаць, і ўжо шмат было просто такіх зваротаў. Вось эмігравалі з сям'ёй, я мастак, там, ці я фотограф, нам можна пажыць нейкі час. І пакуль у нас не адбываецца нейкіх актыўных рэзідэнцый, таму што калі рэзідэнцыя, мы запрашаем беларусаў, яны засяляюцца, прыязджаюць, жывуць у гэтым доме, это можа быць ад 10 до 15 чалавек, і такая рэзідэнцыя, напрыклад, доўжыцца там да месяцу. Вось. А потым у нас пэўны час, пакуль ідзе падрыхтоўка, іншыя справы, у нас дом для тых, каму гэта неабходна. І гэта палітвязні, творцы, гэта просто рэпрэсаваныя людзі, які там эмігравалі, у них няма працы, ім трэба пажыць. І розныя прадстаўнікі, я кажу, што гэта мастакі, кожны дзень, в прынцыпе, я кажу, кожны месяц гэта амаль што новыя людзі. Зараз у нас жывуць некалькі сем'яў, там заехала недавно некалькі мастакоў пажыць. Вось, таму мы гатовы, дзверы адчынены, і калі мы можам так дапамагчы. А акрамя таго, што у нас ёсць і таксама, як папярэдніх інтэрв'ю я казаў, што ёсць і псіхалагічная рэабілітацыя, мы дапамагаем. Таксама даем пэўныя кантакты па медыцыне, па іншых накірунках, хто хоча знайсці. І самае важнае — кантакты для творцаў, ось, дзе яны могуць тварыць, што яны могуць рабіць. У нас ёсць, канешне, прастора, дзе можна і рэпетаваць, дзе можна, напрыклад, заняцца мастацтвам. Кожны раз, в залежнасці, хто жыве ў доме, наш дом ператвараецца ў такую пляцоўку. То есть гэта музыкі жывуць, все, паўсюль клавішы, нейкія барабаны, хтосьці рэпетуе, там спяваюць на клавішах, праводзяць спевы, заняткі, там еще такое. А мастакі, так, гэта все ў мальбертах, гэта все ў фарбах, і яны малююць. І на сёння, ну, дом стаў такім цэнтрам, дзе збіраюцца розныя прадстаўнікі беларускай культуры. Я бачыў у адным з тваіх інтэрв'ю, дзе ты асаблівую увагу звярнуў на тое, што гэты дом творцаў — гэта не Шэлтан. Чаму? Чаму ты звярнуў на гэтую увагу? Ёсць нейкія там прэтэнзіі з гэтай нагоды, ці падазрэнні? Не памятаю такое інтэрв'ю, але што часам і бывае, ператвараецца ў нейкі шэлтар, але акрамя таго, што мы даем бясплатнае пражыванне, мы яшчэ хочам дапамагчы творцам, рэабілітаваць іх. Таму што пра гэта кажуць, пра гэта задумваюцца, робяць, але часам
важно вернуть творцу до профессии, важно не толькі там дапамагчы там, ну, адбылася некая выстава, ці адбыўся канцэрт, гэта прайшло і прайшло, то есть далі пэўны контакт, он схадзіў, ці, напрыклад, мы дапамаглі медычна, да, там, вось тут можна атрымаць бесплатную там медыцыну і так далей, але важно не згубіць гэтых творцаў, важно, каб яны вярнуліся. Я назіраю, наколькі, ось колькі прайшло праз дом творцаў. Вот а колькі, дарэчы, прайшло? Ну, я уже лічу, это 500 чалавек, 500 і вышэй, потому что 2,5 гады, калі нават сказаць, што у нас было 8 рэзідэнцый, дзе ўдзельнічала ад 20 до 30 чалавек, і былі такія моманты, калі по 15 жыло чалавек, было хто просто на 2 дні. Ось я еду в іншую краіну, можна спыніцца, так можна. Ось. І задача наша, кажу, такая адна з галоўных, каб мы маглі вярнуць творцаў да прафесіі, каб мы маглі дапамагчы рэабілітаваць. І пра гэта трэба думаць таксама. Я бачу, ёсць сапраўды такія таленавітыя і музыкі, і мастакі, якія просто все сваё жыццё прысвяцілі гэтаму. Яны малююць, там могуць карціну маляць цэлы месяц. Ну, а трэба ж неяк жыць, трэба. Можна, конечно, это все сказаць, нет, все, ідзі на будоўлю. І часам кажу, што мы губляем такіх людзей, яны працуюць, яны там ламаюць сабе рукі, яшчэ штосьці, ці ўвогуле выгаранне, з гэтым трэба працаваць, што а навошта? Я сам часам і разумею тых, хто знаходзіцца в эміграцыі, задумваюся, часам кажу, у мяне ўсё менш маіх творчых праектаў, я больше цяпер займаюся іншым, больш як кіраўнік, ці менеджер, ці арганізатар, але вось часам і хочацца ствараць нешта, хочацца ствараць музыку, хочацца спяваць і такое. І давай вось да сённяшняй сітуацыі. Я так разумею, што дом творцаў апынуўся, ну, скажем так, у складанай, назовём это мягкай сітуацыі. З чым это звязана, як это ўзнікла і вот што адбываецца на сёння? Агулам розныя былі ў нас складанасці, кажу, што я часам гэта называю выклікі. Былі моманты, калі сапраўды так трэба было, там сканчаліся фінансаванне, асабліва калі ось пачалася вайна з Украінай. Вось все, не падтрымліваюцца нейкія беларускія праекты, выжывайце самі як хочаце. І вось прыходзілася, дзесьці мы запускалі збор, дзесьці, ось кажу, працаваў таксістам, закладаў за гэты дом. Потым бывалі моманты, калі тыя, хто пражывалі творцы, мы вырашылі, давайте скінемся, сколькі можам, хто можа там. Ну і назбіралі, а потым пачыналіся іншыя часы. Из-за таго, што так, у нас няма сапраўды пастаяла фінансаванне, што вось все, ваш дом на 5 гадоў, там, хаця бы на год аплачаны, такога ніколі не было. Вось. А тут апынулася сітуацыя, што таксама скарачэнне, максімальнае скарачэнне падтрымкі і падтрымкі менавіта і нашай дзейнасці, агулам культуры, то бок атрымаць не грант на культуру зараз не так проста. І па-другое, гэта павышэнне коштаў на аренду. То бок, калі наш дом раней каштаваў 9 тысяч злотых, зараз ён каштуе 13. Для нас гэта таксама, ну, немалая сума. І вось нам трэба зараз тэрмінова знайсці да верасня суму, каб аплаціць 4 месяца нашай аренды. Таму што ёсць пэўны у нас план і ўжо размовы, што з наступнага году ёсць магчымасць далейшай падтрымкі, але вот зараз менавіта 4 месяцы, каб утрымаць дом, каб ён жыў, каб мы маглі далей дапамагаць людзям. Ось мы звяртаемся да ўсіх, і з гэтай нагоды мы запусцілі зборы. Зараз нас жуткі, і плануецца на днях на Байсоле таксама выйдзе збор новы. Я попрошу вось нашего СММщика, как бы мы не узгаднілі гэтае пытанне з Сержуком загадзя, таму я попрошу его знайсці і дадаць спасылачкі тут альбо ў каментары, альбо можа быть у опісанні, каб людзі змаглі далучыцца. Вось, дарэчы, ёсць пытанне ад Вожыка Патрыёта. Ці супрацоўнічае дом творцаў з беларускай радай культуры? І тут сапраўды вельмі такое актуальнае пытанне, бо мы чуем размовы про тое, што ёсць нейкае выдзяленне нейкіх, ну, добрых грошай ад еўрапейскіх структур на беларускую культуру. І вот ці ёсць магчымасць праз гэтыя структуры нейкую дапамогу атрымаць? Так, мы сябруем, і таксама мы атрымоўвалі
проекту грант у межах Art Power на правядзенне 2 рэзідэнцый. У нас была мастацкая рэзідэнцыя і музычная рэзідэнцыя. То бок таксама сябруем, і Рада культуры таксама дзякую за інфармацыйную падтрымку. І мне здаецца, нават гэта наша сітуацыя. Я бачу ўжо, колькі людзей нам пішуць і колькі людзей таксама да нас звяртаюць з пытаннем, а што у вас здарылася і як вам магчыма дапамагчы. Таму вось я лічу, і той ж Рада культуры яе таксама на ўсіх не хопіць, і нам з гэтай сітуацыі вось гэта дана сітуацыя, каб нам зразумець, як з яе выйсці, і мы збольшага прапануем і хочам разам агучыць гэта пытанне, ці патрэбна беларуская культура, ці можам мы яе падтрымліваць, ці патрэбна нам яе падтрымліваць і агулам. Вось хто мы, што мы тут за мяжой. Вось, і гэта выклік для нас і для ўсіх, таму ось так. Дарэчы, а вот сапраўды, як, ну, можа быць, адрэагавала беларуская супольнасць на вось гэтую сітуацыю? Я так разумею, што інфармацыя ўжо пайшла, ты вот, як ты звычайна ж, як вот штосьці ёсць, інфанагода, ты раскідаеш, адрэагавалі, а рэакцыя апроч, я не ведаю, там нейкіх журналістаў і СМІ была, вот як вот што-то грамадства неяк адгукнулася? Я ведаю, што людзі, якія ўдзельнічалі ў рэзідэнцыях, яны таксама гэтую інфармацыю нейкім чынам запосцілі на сваіх старонках. Хтосьці напісаў, ну, з Амерыкі нават напісалі: о, што у вас там здарылася, можа нейкім чынам дапамагчы, мы паўдзельнічаем у гэтым зборы. Вось. І, ну, я гляджу, што ёсць рэакцыя, акрамя СМІ, тыя людзі, і я спадзяюся і веру ў тых людзей, каму мы ў свой час дапамаглі, для каго той же дом творцаў стаў такім пачаткам іх дзейнасці за мяжой, там, или пачатку жыцця за мяжой. Вось, я таксама на іх спадзяваюся, што яны пра гэта распавядуць, яны нейкім чынам таксама не будуць абыякавыя да гэтай сітуацыі. Хацелася бы так, да. Глядзі, з аднаго боку вот ужо задалі пытанне Рады культуры. Ну, ўсё ж таки, раз ёсць такая ініцыятыва, арганізацыя, установа, рада, і якая дапамагае, так адпаведна как бы узнікае пытанне: а вот вы тут можете дапамагчы ці не можете? Ёсць другі варыянт, і ты, дарэчы, як бы так сказать, таксама гэтых людзей ведаеш, на іх імпрэзах бываеш. Гэта асацыяцыя беларускага бізнеса за мяжой. Безумоўна, мы ўсе зараз у больш-менш прыблізных нейкіх таких сітуацыях, мы ўсе тут в эміграцыі. Ну, бізнесу можа з аднаго боку прасцей, з другого боку складаней, але вот не было думкі вот праз іх, вот таму што пытаюцца таксама. Беларускі бізнес за мяжой зусім не прапануе дапамогі, пытаецца глядач Максім. І вот сапраўды быў зварот, ці вот якія тут вот твоё бачанне? Таксама знаёмы з асацыяй і сябруем, і ўдзельнічалі і ў мерапрыемствах, і нетворкінгах, як бы, таму калі камусьці з бізнесоўцаў, калі з беларускага бізнесу будзе цікава нас падтрымаць, мы, дарэчы, таксама зусім нядаўна дасылалі прапанову для асацыяцыі беларускага бізнеса менавіта з нашымі рэзідэнцыямі. То бок мы можам арганізаваць рэзідэнцыі, якія дапамогуць падтрымаць творцаў, і вось гэта все створанае, гэта можа стаць вось проста каштоўнасцю беларусаў за мяжой, гэта можна выставіць на аукцыён. То бок правядзенне такой рэзідэнцыі это таксама невялікі грошы. Калі бізнесу гэта цікава, калі, напрыклад, хтосьці знойдзецца з мецэнатаў, каму гэта можна падтрымаць там 5-10 беларускіх мастакоў, якія падчас рэзідэнцыі змогуць стварыць новы твор мастацтва, было бы файна. Таму я таксама спадзяюся, што і сярод бізнесоўцаў знойдецца каму, магчыма, будзе гэта цікава. Не хочется в гэтай сітуацыі выглядаць так, што мы толькі просім, так? Мы гатовы даваць, мы гатовы падумаць над стварэннем чагосьці супольнага. Ну, вось, да, вот магчымая у дадзенай сітуацыі, умоўна кажучы, паміж мецэнатамі, там, бізнесам і творцамі нейкае партнёрства. Так, я за гэта заўсёды ось на гэта цісну і кажу, што у нас ёсць цэлая, я не ведаю, ну колькі у нас вакол дома творцаў, столькі шмат мастакоў.
музыкаў так далей і мы готовы прапаноўваць паслугі іх, то бок гэта вельмі ну і дапаможа самім творцам, напрыклад замовіць напісаць нейкую песню, так замовіць напісаць, не ведаю, музыку для рэкламы, там напрыклад стварыць нейкі файны кліп ці намаляваць карціну ці размаляваць будынак. Гэта все магчыма. Вось можна заўсёды звяртацца ў дом творцаў і такія людзі знойдуцца, і мы дапаможам, па-першае, замоўцам, у іх будзе нешта файнае беларускае створана нашымі беларусамі, а другое, мы дапаможам творцам, у іх будзе праца, у іх будзе заробак, яны змогуць рэалізавацца. Трэцяе, таксама для дома-творцаў гэта будзе таксама вельмі прыемна, што вось мы змаглі вось скантактаваць так людзей. Давай яшчэ раз звернемся да людзей з канкрэтнай прапановай. Пакуль вот такое партнёрства яшчэ ну не намацанае, скажем так, але ёсць ужо магчымасць, ёсць тыя зборы, дзе можна далучыцца, прыйсці, ну і так мовіць падтрымаць дом творцаў і творцаў увогуле, каб гэтая паляцоўка захавалася. Куды ісці? Можна знайсці на наших сторонках інфармацыю, дзе можна знайсці і збор, і спасылкі падтрымаць. Таксама напісаць нам па мэйлу. Агулам так мы адкрыты для розных прапаноў. Карацей кажучы, можна напісаць там просто Сяржуку, можна напісаць там на дом творцаў, альбо там у тэлеграме, альбо якія іншыя сацыяльныя сеткі. Пры жаданні заўсёды можна знайсці і адкрытыя ўжо зборы на Байсоле будзе заўтра, так ужо ёсць там на іншых платформах, так я думаю яны ўжо тут ёсць у нас у апісаннях. Да, еще дадам, что таксама кажу, что можна набыць карціны мастакоў. Вось беларускіх мастакоў, у нас вялікая калекцыя карцін, якія былі пасля наших рэзідэнцый, якія засталіся пасля мастакоў. Таксама падтрымка і мастакоў і таго ж дома-творцаў. Можа які-нибудь аукцыён варта зладзіць? Так, можа быць і такое падумаць. Мы ўжо праводзілі падобныя выставы і былі ў нас і аукцыёны таксама удзельнічаць якраз вот асацыяцыі беларускага бізнесу і з Байсолом. І зараз ёсць карціны, можна падабраць нават у нас ад графікі да авангарду, вельмі таленавітыя мастакі ад маладых авангардыстаў да людзей сталага веку, які ўжо займаюцца сваёй справай ўжо там десяткі год. Вось. Такім чынам, падтрымлівайце, дом творцаў павінен застацца там, дзе ён ёсць. Сапраўды вельмі добрае памяшканне, вельмі добрая такая пляцоўка, дзе і збіраюцца і творчыя рэзідэнцыі, дзе творчыя людзі, а гэта і мастакі, і музыкі, і там акторы, і акторы, хто заўгодна. Ужо 8 рэзідэнцый было арганізавана, збіраюцца, працуюць, нейкія сумесныя праекты ладзяць, потым вот паказы сумесныя, таксама гэтае было. Вельмі шмат цікава, не хацелася б гэта ўсё згубіць. Можа быць, Сяржук, давай пра апроч гэтага, пра сённяшні дзень, але так вот пра агулам. Скажи мне, а вот гэтая сітуацыя, якую мы назіралі 20-м, 21-м, 22-м годзе, калі пастаянна ўсё новыя і новыя творцы вымушаныя былі з'язджаць з Беларусі, уцякаць ад пераследу і гэтак далей, гэта ўжо скончылася ці вось такі вось ад'езд з радзімы да гэтага часу працягваецца? Вядома, гэта не сканчаецца, на жаль, не сканчаецца, і дзесьці колькасць павялічваецца, і хтосьці, я кажу, што сыходзіць унутраную эміграцыю і штосьці робяць, але пра гэта ніхто не ведае, гэтага не бачыць ніхто. Вось. Людзі і да гэтага часу з'язджаюць з краіны, і вы вымушаныя вось тут сустракаць і дапамагаць неяк у новым месцы, у новае жыццё распачынаць. Так, з'язджаюць, і шмат хто з'язджае, і не толькі мы, і хапае хто яшчэ дапамагае, але кажу, мы занялі менавіта той накірунак, які дапамагае рэабілітавацца творцам, дапамагае штосьці стварыць новага, так. Ну так, я вот, дарэчы, да, хацеў бы вярнуць вас да той тэмы, што дом творцаў гэта не толькі магчымасць, вот умоўна кажучы, па першым часе перакантавацца, знайсці там дзе прытуліцца,
каб агледзецца не толькі месца для рэзідэнцыі, дзе можна неяк сваю творчую энергію аднавіць, праявіць і ўсё астатняе, але ў тым ліку, што вельмі важна, гэта і псіхалагічная дапамога, гэта аднаўленне. Так, і дадам, каб таксама было больш зразумела, што можна падумаць, ну, а што, ёсць же розныя там пляцоўкі, там ёсць розныя там арганізацыі, хто фундацыі, хто дапамагае. Але мне здаецца, той, што робім мы, ну, адзіны, можа быць, у Варшаве, не ведаю, як далей, но я не бачу, што менавіта хто займаецца вяртаннем творцаў, вяртаннем дапамогай менавіта, каб яны зноў пачалі штосьці ствараць, штосьці рабіць. І вось вяртаючыся да шэлтара, так, да, у нас можна пажыць бесплатна, але гэта не асноўнае, што прыгадалася, я памятаю, была такая ініцыятыва, каб вот не ўзнікалі такія раптоўныя сітуацыі, калі трэба нечакана знайсці пэўную суму грошай для нейкіх аплатаў, каб стварыць такі пул з людзей, таких, якія пастаянна адлічваюць там пэўную суму, там умоўна там 5, 10, там 15 долараў на вось тую ці іншую ініцыятыву. Это Patreon. Як это Тимоха Кудович назваў гэтую вот усю гэтую справу? Я памятаю, но не памятаю. Таксама вот выскочила про што так. Ну, гэта добрая ініцыятыва, так, і я таксама зараз засвайваю, як это дзейнічае, як працуем. Мы таксама працуем над старонкай, каб не просто людзі магчыма зацікавіць. Так, а окей, дзе паглядзець карціны, дзе набыць? Мы, дарэчы, зрабілі таксама такі добры крок, што мы прэзентавалі беларускія карціны на міжнародным онлайн такім партале. Онлайн-галерея, крама, дзе можна набыць, і там прадстаўлены десяткі, там сотні іншых краін. Вось там можна это знайсці. Ёсць таксама спасылкі на нашых старонках. Але мы хочам стварыць старонку, дзе можна все пабачыць, все нашы накірункі дзейнасці. І гэта асноўнае мастацтва, тэатр і музыка. Вось, і гэта тое, што можна зайсці, пабачыць, вось, які можна купіць паслугі, які можна нават не купіць, замовіць. Таму вот я кажу, што мы зусім не камерцыйная арганізацыя, але падтрымка сваіх, і гэта будзе вельмі важна для творцаў. Вось хочу яшчэ дадаць, што магчыма вось чулі і не раз чулі, рэзідэнцыі вельмі шмат там. А чаму? Ёсць рэзідэнцыі там в Голландии, ёсць там яшчэ дзесьці. Хочу менавіта выдзеліць, в чым наша адметнасць і наша розніца, што мы беларускі дом творцаў, і калі наша рэзідэнцыя, она менавіта толькі для беларусаў. І такіх я не ведаю, ёсць дзе толькі беларусы, і наша мэта асноўна, каб захаваць беларускае мастацтва. Вядома, інтэгравацца, зразумець, што адбываецца ў Европе, але не ісці там ствараць, да, там, я не супраць, там, будем ствараць і польскую культуру, будем ствараць і нямецкую і так далей, але нам важна в эміграцыі рабіць новае беларускае і захоўваць і падтрымліваць гэта. Ну і як? Атрымліваецца? Ну вось то, што мы зрабілі, мне здаецца, гэта не такі велічэзны крок, але гэта такі добры пачатак. Я кажу, што я б хацеў яшчэ больш рабіць. І калі б мяне было 2 ці 3 ці 5, наша каманда таксама складаецца з 5 толькі чалавек. І вось будзе магчымасць, і я гатовы на большае, мы гатовы на большае, мы будзем ствараць больш. І правядзем, калі трэба, і не 8, а 28 там за год резиденции. Тут как справа человечий ресурс и, вот скажу, ресурс таки финансовый, потому что организовать резиденцию это так само, это и выдатки, и человечий ресурс таки моцный, так. Ну, безумоўна, да. Ну, вось бачыш, наши гледачы усе выказваюцца за тое, што культура і творчасць наша беларуская патрэбны, безумоўна, мы павінны за это захаваць, мы павінны развіваць і гэтак далей, і гэтак далей. Ну што ж, варта заклікаць, каб ўсё ж таки не толькі выказвалі сваё меркаванне, але ў такіх вось сітуацыях і падтрымка была не толькі маральнай словам, але і злотым, еўра, доларам, іншымі юанямі. І, канешне, так, я за супрацу, я за... Вось, каб мы все разам падумалі, ці патрэбна нам беларуская культура, ці трэба ее захоўваць, рэабілітоўваць і ўвогуле ствараць нешта новае. Ці просто нафиг это все закрываем і пачынаем
працаваць на нармальных работах. Ну, делом нормальным займацца, Ну, я нарэшце. просто кажу, што я пра гэта так не казаў, калі б я сам не быў творцам, калі не разумеў і не адчуваў, што гэта і ёсць наш падмурак нацыянальнай беларускай ідэі в культуры. Возьмем прыклады Польшы. Колькі тут, вось, у кожны дом культуры зайсці, там новая апаратура, все фінансы пайшлі, каб зрабіць з гэтага старога закінута доміка, як там дэканейка, да, савецка, вось, просто зрабіць такі класны цэнтр, дзе там дзеці малююць, там просто выступаюць аркестры. Я кажу, у мяне з апошніх было захапленняў, я быў на Сувальшчыне, і маленечкі гарадок прыязджаеш, там стаіць закінута сінагога там 17 стагоддзя, і гэта ўжо цэлы культурніцкі цэнтр. Там стаіць выстава, там увечары у чацвер выступаюць аркестр клезмерскі, і прыходзяць людзей цэлы біток, вось просто аншлаг, квіткі па 45 злотых. І вось бачна, што культуру любяць, культуру падтрымліваць і разумець, гэта наша, мы гэта будзем любіць, мы гэта будзем укладаць, і гэта не знікне. Вось. Ну тут вот сапраўды вот бач, а гэта намёк на тое, што беларусам трэба быць больш актыўнымі. Там вот возьмем нават дадзенай сітуацыі, мы бярэм Варшаву. Колькі тут десяткаў тысяч беларусаў у той Варшаве? І адбываецца вельмі шмат, і я вельмі цешуся, што столькі зараз і кнігарняў там можна схадзіць, і столькі кафешак. Да, с аднаго боку скажу, што вот зараз же ж паглядзіце, у той же самай Варшаве і беларускаў, і кнігарняў, і бараў піўных, і музеяў, і канцэртаў, і ўсяго што заўгодна. Ну, але не скажаш, што вот біток. Ну, можна казаць шчыра, да, ось колькі ідзе падтрымкі, напрыклад, на розныя дэмакратычныя палітычныя колы, і колькі выдзяляецца на культуру, як гэта працягваецца гісторыя. І мне здаецца, не трэба ўвесь час думаць, што мы прыедзем і в Польшы будуць падтрымліваць нашу культуру. Пакуль мы самі гэта не зразумеем, пакуль мы не адкажам на гэта пытанне, патрэбна нам культура, патрэбна ее захоўваць, рэабілітоўваць і памнажаць, і каб яна станавілася вось нашым падмуркам, нашай Беларусі, нас як нацыі. Вось пакуль мы самі не адкажам, мы будзем, не, пайду я патрачу ты грошы, не ведаю, на класны рэстаран там, ці гатовыя заплаціць грошы за квіток класны канцэрт. Вось гэта таксама трэба выпрацоўваць, напрацоўваць, і каб людзі маглі аплочваць, хацелі аплочваць і цанілі сваю культуру. Што з бліжэйшым часам рыхтуецца ў доме творцаў, табой, можа быць, асабіста? Я ж там пералічваў вон цэлы спіс да праектаў, да якіх ты датычны, творчых, музычных і гэтак далей. Што можам праанансаваць? Я раскажу пра дом творцаў, што калі у нас все атрымаецца, мы да верасня зможам назбіраць гэту суму, мы закрыем гэтыя 4 месяцы, і мы плануем праводзіць, па-перша, 1 ці 2 рэзідэнцыі дакладна, каб можна было падтрымаць творцаў. Потым у нас ёсць выставы запланаваныя і в іншых краінах. Вось карціны, якія назбіраюцца за гэты час, мы хочам паказаць в іншых краінах. І трэцяе, мы хочам падтрымаць індывідуальных творцаў. Ось індывідуальна менавіта хтосьці захацеў намаляваць карціну, хтось захацеў напісаць нейкі музычны твор. Гэта будзе магчымасць, каб прыехаць, утульна пажыць і гэта рэалізаваць. Вось гэта мы плануем. А з бліжэйшых такіх маіх творчых планаў, часам я кажу, што можа ў Беларусі у меня было больш такіх творчых праектаў, але я не жалюся, і тут таксама хапае, таму я зараз якраз такі рыхтую кніжку беларускіх калыханак. Вось я там расце дачка і захацеў зрабіць ёй такі падарунак калыханкі, вось это праект, над якімі працую. Потым у нас у планах стварыць дзіцячы фестываль. Сабралася вялікая колькасць таленавітых, я кажу, цяпер тых, хто працуе з дзецьмі, такі вот сямейны фестываль хацелася б зрабіць беларускі ў Варшаве. І трэця, у нас 23 жніўня будзе канцэрт гурта Касары, мужчынскі гурт спеваў у Варшаве, у галереі Пшесвіт, уваход вольны, і мы там пакажам кліп, які вось выйдзе якраз 23-го. Слухай, ну калі по вялікаму рахунку паглядзець, колькі і робіцца, да, з цяжкасцямі, да, праз высілкі, нервы і ўсё астатняе, але шмат робіцца. Робіцца, і я цешуся і удзячны всім, хто з намі, хто побач, хто, кажу, бывает, кажу, творцаў такі моманты, а нафиг это трэба, а кому это трэба, ай, все, не хочу. І калі з'яўляецца сябра, калі з'яўляецца паплечнікі, вось кажу всім творцам, да, калі
побач хтось ёсць, ён там напісаў мне учора сябра там з Амерыкі, там еще хтосьці кажа, ці все у тебя добра, ці можа як дапамагчы, адразу ты становішся мацней, адразу ёсць крылы, адразу ты хочется рабіць далей. А часам калі да ты разумееш, не там пашлі там гуляюць в рэстарацыі, траціць вялікі грошы, а вось прыйсці на нейкі канцэрт, заплаціць 40 злотых, не, это много, тады пачынаеш думаць, а можа нафиг. Таму вось менавіта гэтае наше яднанне, гэта наша узаемапатрымка і любоў да свайго, яна прынясе свой плён. І яшчэ адну забыл імпрэзу, што хочу вярнуць спеўныя сходы. І вось хто памятае тыя часы, 2013 год, по 2020 год, калі адбываліся спеўныя сходы на розныя тэмы у Мінску, в іншых гарадах, але мы спявалі беларускія песні, і гэта было просто магічна. І калі там налічвала, былі такія спеўныя сходы, калі там 300-500 чалавек спяваюць адну песню. Вось таму хочу аб'явіць таксама пра адну такую пазітыўную нагоду, ініцыятыву, што вяртаецца спеўныя сходы, і вось хутка ў верасні у дворыку музея вольнай Беларусі адбудзецца першы такі спеўны сход. Вось так, бачыце колькі усё ўжо піша нам, да бы шмат пытанняў, аднак і будуць мне потым казаць, што гэтыя бізнесы будуць працаваць для Беларусі. Ну можа ёсць, але які аба, які гэтыя бізнесы, пра які вы гаворыце, гэта частка беларускай супольнасці, частка беларускай грамадства. Гэта мы з вами. І калі вы у тым ліку шкадуеце, як вось сказаў Сяржук, заплаціць умоўна 40 злотых і пайсці на канцэрт там беларускіх выканаўцаў, там ці яшчэ што-небудзь, то чаму вот как бы тут прэтэнзій ніякіх, а вот да бізнеса яны ёсць. А бізнес сам вырашае, каго падтрымліваць, а каго не падтрымліваць. Таму так. Таму так, кожны адказны за сябе, і кожны лепей, каб падтрымліваў тым ці іншым чынам наших беларускіх творцаў, каб не толькі казаць, што да, беларуская культура патрэбная, але сапраўды адзін узяў, стаў нейкім там спонсорам у якасці бізнеса, другі пайшоў, купіў квіток і схадзіў на канцэрт. Тут магчымасці сапраўды, хтосьці, кажу, не хоча ахвяраваць грошы, ён можа ахвяраваць свой час, ці, напрыклад, зрабіць перепост, рэпост, і агулам нейкім чынам задумацца і падумаць пра то, што я магу, што я хачу, так. А пакуль што мы ўсіх заклікаем ўсё ж таки падтрымаць дом творцаў тым ці іншым чынам, можа быць, пералічыць нейкую пэўную суму грошай, каб Сяржук змог заплаціць неабходныя там выдаткі, і каб хаця б на пэўны час зняць гэтая праблема, і гэтая пляцоўка беларускай культуры працягвала працаваць на карысць беларускай культуры, беларускай ідэі, нашай нацыянальнай ідэі на будучню. Дякую, Сяржук. Дякую за інтэрв'ю. До сустрэчы, жыве Беларусь.